І салідарнасць праз творчасць. У літоўскай оперы ў Вільні далі канцэрт у падтрымку беларускіх палітвязняў. На сцэне былая салістка вялікага тэатру Беларусі Маргарыта Ляўчук. Спявачка знаходзіцца ў эміграцыі пасля ўдзелу ў перадвыбарчай кампаніі Святланы Ціханаўскай. Цяпер разам з вядомым блогерам Андрэем Павуком, які таксама з'ехаў з краіны, яны стварылі папулярны сатырычны гурт «Красная зелень». Песні гурта б'юць рэкорды папулярнасці і весяляць палітычнымі жартамі. Я сустрэўся з гуртом у Вільні адмыслова для нашага эфіру і атрымалася паразмаўляць на розныя тэмы. Дзесь жартам, дзесь сур'ёзна. Запрашаю на размову. В Гаагу поезд по весне отправится. Лука поедет, а ОМОН останется. Стена кирпичная, менты вокзальные. Я бачки нервные, я бачки нервные, я бачки нервные. Я бачки нервные, глаза печальные. Начнут допрашивать лицо сиящее про его прошлое и настоящее. Наврод Стрыкорова, не удивляйтесь, брахал богато нам, брахал богато нам, брахал богато нам, брахал богато нам теперь пусть кается. Вспоминал, что брехал. Дадут заслуженно ему пожизненно, и это очень даже будет жизненно. Нехай сидит себе и удивляется, что все диктаторы, что все диктаторы, что все диктаторы, что все диктаторы такие свергаются. В Гаагу поезд по весне отправился, народец бедный от Луки позбавился, и стены рухнули, вина доказана. А судьи каются, а судьи каются, а судьи каются, а судьи каются, менты наказаны. Оперная спявачка Маргарыта Ляўчук, блогер Андрэй Павук і разам гурт «Красная зелень». Вітаю гаспадарства. Немагчыма было, будучы ў Вільні, абмінуць вас і з вамі не паразмаўляць. Маё пытанне самае галоўнае, мяркую, у многіх, у чым сакрэт поспеху? Вітаю. Вітаю вас, даражэнечкі. Ну, у чым сакрэт? Это праца. Каждодневная, каждодневный труд, я бы так сказала. Я бы сказал, что каждотыдневая. Тыдневая, каждамінутная. Не, ну, насамрэч, ну, што гэта? Ну, гэта, калі ёсць адзін талент, ёсць другі талент, і яны разам, то што можа атрымацца? Выбух талентаў. Выбух талентаў. У квадраце. Так. Рыгора Зарона кажа, што без Лукашэнкі мы б былі беспрацоўныя. Вы б не мелі пра што спяваць, а я б не меў пра каго размаўляць. Без Лукашенки? А мы с Лукашенко, я с Лукашенко был беспрацоўны. Повезло человеку. То не я здесь. Мне недавно телефоновали, нагадывали, Что ты что я тунеядец? повинен прислать бумагу, что я задействован у экономики белорусской. А, ты прислал? Я прислал от себя, написал: я Андрей Павук, ведомый блогер, задействован у экономики Беларуси. Я тебя обожаю, Паук. Я не ведаю, что, ну как оно будет дальше. А мне нічого не досылали. Кажаце, што працуеце кожную секунду, кожную хвіліну. Адкуль гэтыя ідэі песен спускаюцца, як яны нараджаюцца? Хто тут галоўны генератор? Кто тут главный, Паук? Не, ну Кто мы тут тут голова? насамрэч Это единый организм. Это единый организм. Единый так. организм, просто вот пазл. Трэба, чтоб склаўся. Вот как это складывалось. Ей хотелось, мне хотелось. Ей. Меня Маргарыта зваць, калі што. Вось і пазнаёміліся. Варта было зрабіць размову, каб пазнаёміцца. Ну, вось так вось і нараджаюцца нашы творы. Збіраемся разам, нешта хтосьці штосьці пачынае гаварыць, і ўсё. А ты что в интернете Смеемся. писали? Ой, Что? чу. А, ну и все, да, и как всё. бы, Ну, мне, давай споем ты про чула? это. Чула. Ну давай, не чула, а скажи мне. И все, и починается вот такая. Але таксама апроч вось гэтых абсурдаў, якія падкідвае, безумоўна, весь Конечно, час это толькі абсурд. афіцыйны Менск, ёсць вельмі шмат і драматычных і трагічных момантаў, калі робіцца зусім не да смеху.
На фоне гэтых жахаў складана ствараць гэтыя рэчы, каб кагосьці не абразіць, каб дзесьці не перайсці этычную мяжу. Слухайте, ну вось апошнія падзеі, так, дрэнныя і жудасныя, якія адбываюцца. Канешне, мы вось учора думалі, мы зрабілі песню новую, і мы учора думалі рабіць відэа, але ж мы патэлілі і вырашылі, што не. Ну, слухай, давай не сёння, таму што няма ніякага настрою, і што народ падумае, што мы тут сядзім нешта і прыколы свае запісваем. Не, ну вось учора штосьці мы адмянілі ўсё. Але ж, ну, я думаю, што людзям патрэбныя нашыя песні. І яны самі нам пішуць, калі ласка, красная зелень. Ну, зрабіце якую-нибудь песню так, каб на душы зрабілася добра. Таму, ну, вось учора у нас быў такі настрой, а сёння мы вырашылі, што ўсё хопіць, мы павінны ісці далей і павінны трымаць баявы настрой нашых беларусаў. Ну, бо Белсад прыехаў, поэтому тут не было іншага выйсця хіба, як радавацца. Жыве Белсад. Белсад жыве і будзе жыць, спадарства і вы, ну і я таксама, што тут казаць, героямі Азаронка былі. Гэта поспех? Поспех? Поспех, які поспех? Быць у Азаронка. Быць у Азаронка, калі падвешваюць. Азаронка? Падвешваюць там. Подвешивают. За Ну, разные тебе не месцы. подвесили, меня подвесили. Не, мне этот, Аня, як його, муказвончик, як його? Мукавозчик. Тем более. Муказвончик. Капрофилом. А, муказвончик меня так До само. речі, я довідався, що таке капрофіл. Дякую. Так. Муказвончик ж про нас зробив там. Тоже так само сюжет. Це ж ніякий не гонор, це ж у їх від бездопоможності. Горлопанить треба. Так, але ж мне было вельмі прыемна атрымаць ордэнь. Насамрэч, мне ніхто яго так вось і урачыста не уручыў, але ж я чакаю, я дачакаю. Самалёты не лятаюць А проста ў самалёты? Вільню цяпер. Ты ж бачыш на самалёты не Гэтым Азаронак не можа Поштай. даляцець і Поштай яшчэ працуе. асабіста давесці. А часам не бывае сумна таксама ад таго, што нельга заспяваць Вердзі, Пучыні, Моцарта, не выйсці на сцэну вялікага тэатру. Вялікага, менавіта вялікага тэатру Беларусі. Не, ну я, конечно ж, сумую по тэатру, але ж не вельмі. У мяне ніколі там не было такога настрою, што я сумую там кожны дзень по тэатру. Я не бачыў такога, Павук што не мне бачыў, што я Пацвярджае. сумую. Так. Я сабе добра адчуваю і без сцэны. Я магу спяваць кожны дзень свае арыі улюбёныя і ўсё, і мне будзе добра. Але ж, конечно, я сумую по людзям, по іх апладысментах. Але калі прыгледзецца да сённяшняга опернага тэатру, то як яго ацэньваеце? По балах? Ну, давайте по балах. 1 То в Беларусі? у Беларусі. 1 бал. З 50? 1 з 5. 10 нету. Андрэя, ваше жыццё ў міграцыі гэта складана без рудабелкі. Яму падабаецца жыць. Ведаеце, калі ты жывеш у рудабелцы, працуеш там на дзяржпрацы, над табой вісяць начальства, всякие ідэолагі, так? І табе складана сябе рэалізаваць. Калі ты пазбаўляешся гэтых ланцугоў, табе вальней, ты можаш трошки больш рабіць, але ж все-таки міліцыя там, іншыя БРСМовцы, так, перашкаджаюць. А калі ты з'ехаў у эміграцыю, так увогуле ніхто не перашкаджае. Ты сустракаеш такіх вось цудоўных людзей, як Маргарыта, і пачынаеш бамбіць у 3 разы машней, весялей. А тыя, хто спяваюць сёння для Лукашэнкі, гэта людзі, у якіх няма таленту ці сумлення? Это про каго вы кажаце? Я не хачу пра ўсіх іх казаць, але ж, Пра сёстраў пра сёстры. вядомых. Яны нешчасныя людзі. Я І у таксама іх няма лічу, што выйсця. нешчасныя. Яны больш нічога не ўмеюць, як любіць, Айчыну. ну як яшчэ, Трохпроцентную. сістэму любіць. Это называется любіць сістэму. Яны не могуць параўняць ні з чым больш. Дзе яны яшчэ выступалі? А каму яны патрэбныя? А што яны ўмеюць? Ну, нічога. А што з імі будзе ў Новай Беларусі? Гэта пытанне важнае. А іх є за што судзіць? Страшна падумаць, што з імі будзе.
Есть за что судить их? А за что судить? Ну, не, ну, Хай- здороваться, я думаю, все будут. Потому что мы ж воспитанные люди. Гурт «Красная зелень» – гэта гурт, дзе вы ствараеце толькі творчасць альбо аж творчасць, дзе вы разам добра бавіцеся, праводзіце час, ці гэта штосьці большае? Ці вы бліжэй, чым проста гурт адзін да аднаго? Ну, зараз Што- мы вельмі блізка што сидзім ён мае адзін на да ўвазе? аднаго. Я не ведаю, што ён мае. От у мяне Які ён адказ хоча атрымаць? Думаю, Не, што ну, у всіх усе пытанні- цікавяцца гэтым Вы пытаннем. разам альбо вы не разам? Вы разам У альбо якім вы не сэнсе? разам? Ну, так мы кажам, што мы разам, таму што мы творчасць Таму нас што лёс так аб'ядноўвае. склаўся. Ну, Каханне нарадзілася ў творчасці. мы Какое кахаем, каханне? мы кахаем Беларусь. Мы кахаем свабоду. Мы кахаем новую Ты каго любіш? Беларусь. Я таксама. То ўзаемна спадарства. У вас шмат прыхільнікаў, але шмат ненавіснікаў. Што б вы ім сказалі? Я думаю, што прыхільнікаў у нас большасць. Якіх 97%. ненавіснікаў? Дзе вы такое Ненавіснікаў бачыце? увогуле не было. Нема такіх, і нават Ну. бацькі ты, ім таксама карысна паслухаць гэтую сатыру, каб нешта пераацэніць там у сябе ў галаве. Так. Ну, то бок гэта заказуха, это некія менты ці барсэмаўцы, якім не да гэтай справы ўвогуле. Вы можете паглядзець па падабайкам. Падабаек заўсёды больш. Там нават і 1% няма. Вось такіх вось непадабаек. Таму, ну, гэта ж не боты націсківаюць падабайкі, так? Гэта ж нармальна адэкватныя людзі. Як на Нас дзяржаўнай шмат. прапагандзе лічаць, што гэта боты, канешне ж, усё ствараюць. Конечно, так, боты. І, напэўна, Мы тут таксама боты. Нас не существуе. Штаб людзей, якіх мы тут пабачылі, тысячы людзей, якія пішуць гэтыя песні таксама ў калідорах. Так, вы побачили? Ну, это ён жартуе, што я пішуць, так што само. яны нам пішуць песню. Конечно, мы не Можно- сами это все делаем. Нам гекцою Это пішуць все з газдепа. проплаченные вот эти американцы, они нам пишут песни. Вось вельмі шмат гэтых песняў напісалі тыя там амерыканцы ці яшчэ хто. Мгм. А Ляльководы. якая ваша самая любімая з усіх гэтых кампазіцый? Ёсць такое, што ўвесь час вось хочацца гэтую песню? Не ведаю, у тебя есть некая любимая Ось, песня? калі мы недавно былі на карпаратыве, я зразумеў, што Свадьбы, корпоративы. да, што только заедает. Весело, Конечно, весело только атрымоўваецца. матолька. То бок Дзякую. только-матолька гэта ўжо цяпер на вяселлях танчыць? Это уже... Не, ну карпаратывы это ж не Нават веселье. дзеці спяваюць. Усе, это только матолька. Я не разумею, хто такі матолька, але ж ім падабаецца. Ніхто не рыфма. разумее, ніхто не ведае хіба нават. Только. Не, ну уже ведае. Пасля гэтай песні адразу ўсе даведаліся, хто такі матолька. Не, ну дагэтуль людзі ж ведалі, конечно. Мы ж чаму мы пра яго песню тут Не, ну напісалі? я Але ж мы ведаў. прыбавілі яму балаў. Ну, аказалася, што яго шмат хто не ведаў. А потым даведаліся. Не, ну у мяне таксама было. Дзякуй, Маргарыта, што вы праспявалі такую песню пра матольку, таму што я не ведаю, хто такі Дзякуй матолька. следчаму камітэту. Конечно. На годзе такой. Мы очень уважаем следчий комитет. Дзякуй этому кампазітару, хто напісаў гэтую музыку. А вот ніхто не ведае Хто? нават Напишите гэтую в комментариях, песню. кто, как мы ведали. И это Алла Пугачева. Нет, это не Такая Алла Пугачева. это София Тем Ротару. более. Ну, Молодец. Вы спрачаецеся, калі ствараеце сваю творчасць? Ці гэта такая гумар, гармонія гэтай творчасці? Як гэта выглядае? слушайте, мы не спрачаемся За ніколі. кулісамі. Мы Что так наогул серьезно? ржом. Ну, какие спрэчки еще. Мы, калі вось прыдумываем контент, мы сядзім і просто ржом у голас, як коні. Таму што гэта вельмі смешна. А потым уже нас все пішуць, як вы вось можете спяваць гэтую дзіч і не усміхацца ўвогуле, ну, з такімі сур'ёзнымі тварамі. А мы ўжо дагэтуль так насмяемся, што ўжо, ну, потым уже не Что смешно. это уже не смешно. Так. А назву ваша гурта хто прыдумаў, адкуль яна з'явілася? Ён. Усё Ён. Усё ён. Павук. Ён, дякуй. Супермен. Это как Человек-паук. коли мы только записывали. Нет, это не только матолька. Это Калі калі мы першае А, зрабілі. это Накажы калі- іх, Боже, да. калі я зарунак там зрабіў. Накажи их, Боже, и, ну, отделись, что я Мы червоная, и она зеленая. зеленая, кажем, надо некую назву. Он такой, давай красная зелень. Ну, давай. Не, он сказал, давай красная зелень. Я такая, нет, красная зелень. Зелень, обязательно Ж. И все. Потому что это очень... как-то Патриотично. И патриотично, и это, диссонансно, да, как-то.
Ну, як у Беларусі ўсё. Як у Беларусі ўсё. Як у Беларусі, чорнае-белае, белае-чорнае. Главное, что Да. стабильно. И патриотически. Мы Не, все выдержали. Стабільнасць уже все. Все выдержали. Все, мирного неба нема, стабільнасці нема. Чыстае неба затое ёсць, Да. як вядома. Але слухайце, апроч гумарыстычных рэчаў, вы спяваеце і сур'ёзныя песні, якія таксама вельмі Так. падабаюцца. Я адмыслова паглядзеў, што па колькасці праглядаў яны не саступаюць акурат. І людзі ў захапленні ад гэтых песень таксама. Для вас яны нейкія асаблівыя? Слухайте, ну, для мяне пасля падзеяў 20-го года, так, усё, што наше беларускае і наша беларуская мова таксама, для мяне гэта ўсё важна. Таму спяваць песні на роднай мове, гэта для мяне вельмі важна. І дзякую, што нас падтрымліваюць у гэтым нашы беларусы, і ім патрэбныя нашы песні, нашы спевы, наша мова патрэбна беларусам. І гэта вельмі файна і класна. І я такая радая, што нашыя песні патрэбны нашым людзям, і гэта нас аб'ядноўвае. Наша мова зараз пачала нас аб'ядноўваць. Пра гэта кажа, дарэчы, Зінон Пазняк. Дзякуй яму. Вось каго трэба слухаць. Дзякуй, спадарства, за вашу творчасць і дзякую за гэтую гутарку. Таксама гурт «Красная зелень», зелень, да? Гаварыце правільна. Зелень трэба казаць. Але напрыканцы я б прасіў вельмі сур'ёзна што-небудзь таксама заспяваць для нашых гледачоў. Конечно, з задавальненнем. Праспяваем для вас пагоню, даржэнечкі. Спяваем разам. Толькі ў сэрцы трывожным пачую за краіну радзімую жах. Вспомню вострую браму святую і ваякаў на грозных канях. У белай пене праносяцца коні, рвуцца, мкнуцца і цяжка хрыпяць старадаўняй літоўскай пагоні. Не разбіць, не спыніць, не стрымаць старадаўняй літоўскай пагоні. Не разбіць, не спыніць, не стрымаць. У бязмерную даль вы ляціце, а за вами, прад вами гады. Вы за кім у пагоню спяшыце, дзе шляхі вашы ідуць і куды. Мо яны, Беларусь, панясліся за тваімі дзяцьмі наўздагон, што забылі цябе, адракліся, прадалі і аддалі ў палон, што забылі цябе, адракліся, прадалі і аддалі ў палон. Біце ў сэрцы іх, біце мячамі, не давайце чужынцамі быць. Хай пачуюць, як сэрца начамі аб радзімай старонцы баліць. Маці родная, маці краіна, не ўсцішыцца гэтакі боль. Ты прабач
Жыве Беларусь!